ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пана з вами. Про Твою милосердность, Божа, мы разважаем посеред святыни Твоей. Як имя Твое, Божа, так и слава Твоя поширится до узмешков земли. Правица Твоя полная справедливости. Гэтыми словами антифоны Новоход распочинаем святую имшу у 14-ю звычайную неделю. Вітаю вас, дорогие браты и сестры, на этой Евхаристии. Так само от ім'я нашей парафіяльной супольности прагну привітаць працаўнікоў Радыё Марыя, міжнароднае хрысціянскае радыё, якое цяпер ёсць і ў Беларусі. Дзякуючы Радыё Марыя, хрысціянскае веравучэнне і хрысціянскія каштоўнасці могуць быць даступныя кожнаму чалавеку у любы момант яго жыцця і любым месцы на планеце. Падчас гэтай святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлага покуть Юзафа у 18-ю гадавіну пасля яго смерці, а таксама аб ласцы жыцця вечна для памерлых з сям'і покуть. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу всемагутнаму, змилуется над нами Бог Усемагутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного.
Боже, Ты праз принижение Твоего Сына поднял упалое человечество, а дары своих верных святою радостью и ученика, вызволенные с неволи греху, яны досягнули вечного счастья. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ізахіеля. У тыя дні Дух увайшоў мяне і паставіў мяне на ногі. І я слухаў таго, хто прамаўляў да мяне. Ён сказаў мне: «Сыне чалавечы, я пасылаю цябе да сыноў Ізраіля, да народа адступнікаў, які ўзбунтаваўся супраць мяне. Яны і айцы іхнія паўставалі супраць мяне аж да гэтага дня. Тыя, да каго я цябе пасылаю, гэта сыны з упартым тварам і жорсткім сэрцам. І скажаш ім: так кажа Пан Бог. Ці паслухаюць яны, ці пагардзяць, бо гэта ўзбунтаваны дом, аднак даведаюцца, што прарок ёсць сярод іх». Гэта Слова Божае. Нашыя вочы звернуты да Пана, нашыя вочы звернуты да Пана, да Цябе уздымаю свае вочы, які жывеш у нябёсах, так як вочы слугаў звернуты на рукі гаспадароў. Нашыя вочы звернуты да Пана, як вочы служанкі на рукі яе гаспадыні, так нашыя вочы да Пана Бога нашага, пакуль Ён не злітуецца над намі. Нашыя вочы звернуты да Пана, злітуйся над намі, злітуйся, о Пане, бо мы ўжо ўдосталь сытыя, пагардай. Душа наша насычана досыць здзекамі дзёрзкіх і пагардай ганарлівых. Нашыя вочы звернуты да Пана. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браты, каб я не хвалился нязвыкласцю аб'яўленняў, дадзена мне джала ў цела, посланец сатаны, каб біць мяне. Таму я тройчы маліў Пана аб тым, каб адвёў яго ад мяне. Але Пан сказаў мне: «Хопіць табе мой ласкі, бо моц удасканальваецца ў слабасці. Найбольш ахвотна буду хваліцца сваёй слабасцю, каб жыла ўва мне моц Хрыста. Таму падабаў я слабасць, пагарду, нястачы, ганенне, уціск за Хрыста. Бо калі я слабы, тады я моцны». Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Дух Пана надо мною, Ён
Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Jezus przyszedł na swoją baćkowszczynu, a za imi szli ягоныя вучні. Калі настала субота, ён пачаў вучыць у сінагозе. Многія, хто слухаў, здзіўляліся і казалі, адкуль у яго гэта і што гэта за мудрасць, якая дадзена яму, і як такія цуды чыняцца ягонымі рукамі. Ці ж гэта не цясляр, сын Марыі, брат Якуба, Юзафа, Юды і Сымона? Ці ж не тут сярод нас ягоныя сёстры? І сумняваліся ў ім. А Езус сказаў ім: няма прарока без пашаны, хіба што на бацькаўшчыне сваёй, у родных і ў доме сваім. Таму не мог там учыніць ніякага цуду, толькі на некалькіх хворых усклаў рукі і аздаравіў іх. І дзівіўся іхняму бязвер'ю, і хадзіў па навакольных вёсках і вучыў. Гэта слова Пана. Уважаемые браты і сёстры, кожнага чалавека ёсць свая маленькая радзіма. Месца, дзе чалавек нарадзіўся, дзе вырас, можа, скажам, дзяцінства толькі сваё прабыў, а можа і сталасць, можа ўвогуле, скажам, усё жыццё жыве на сваёй маленькай радзіме. І успамінаючы, разважаючы менавіта пра гэтую маленькую радзіму, гэтае месца, якое нам вельмі роднае, блізкае, напэўна, ёсць такія моманты вельмі важныя, пяшчотныя ўспамінаюцца. Можа, скажам, не зусім прыемныя, але ёсць гэтыя ўспаміны пра гэтую маленькую радзіму. Вітаем на сённяшняй імшы Валерыю і Яцыка, якія ўчора, скажам, маладую сям'ю, якая, скажам, аднадневнай даўнасці яшчэ, учора перад алтаром Пана узялі шлюб. І так з Кракава вярнуліся на такую сваю маленькую радзіму сюды ў Лідуфару, каб менавіта тут, у сваёй роднай святыні перад алтаром Пана, узяць гэты шлюб. Вельмі цешымся з гэтага поводу. І далей вяртаемся пра гэтую разважаць маленькую радзіму. У сённяшнім Евангелі чуем, як Езус прыйшоў на сваю бацькаўшчыну, скажам, вярнуўся таксама на сваю такую маленькую радзіму, горад Назарэт, у якім нарадзіўся, вырас, працаваў таксама, узрастаў сярод людзей. Вярнуўся і, як звычайна, у суботу, у шабат, як і іншыя габрэі, пашоў у сінагогу. Напэўна, сваякі, тыя людзі, з якімі ён рос, ведалі ўжо, скажам, пра яго, чулі, што Езус, які вось паходзіць з Назарэту, вельмі добра, прыгожа прамаўляе, навучае ў сінагозе, тлумачыць пісанне. І таксама, напэўна, з гэтага поводу таксама папрасілі, бачучы яго прысутнасць у сінагозе, папрасілі яго патлумачыць фрагмент Святога Пісання. Слухаючы словы Пана Езуса, усе былі поўныя захаплення яго мудрасцю, але таксама адначасова ў іх пачало нараджацца нейкае здзіўленне і нават недавер. Гаварылі адзін аднаму: мы ж яго ведаем, ён тут нарадзіўся, побач з намі жыве яго маці, яго сёстры, мы ведаем яго вельмі добра, но ён не скончыў ніякой школы, ніякой адукацыі, не быў ні на якіх курсах у якіхсьці аратараў ці прамоўцаў, таксама не быў у якіхсьці школах знаўцаў пісання. Адкуль жа гэтая ўся мудрасць у яго ўзялася, і тым больш, якой моцаю ён чыніць цуды. Менавіта, скажам, такі недавер нарадзіўся у сваякоў. Калі, напрыклад, святар прыязджае ў сваю родную парафію і прамаўляе якусь прамову, казанне, то таксама, напэўна, можа ў нас нараджацца такі недавер. Бо ведаем, скажам,
гэтых святароў, якія паходзяць з нашай парафіі, ведаем, бо таму што ўзрасталі разам з імі, жылі разам з імі, ведаем іх, памятаем, скажам, іх паводзіны, можа, якісь іхныя касякі, не касякі, але ведаем. Калі такі святар прамаўляе да сваіх, скажам, знаёмых, блізкіх, мы можам сказаць, каб ты так жыў, як цяпер нас вучыш, не? Можам. Прыходзячы ў святыню, слухаем Слова Божае, некалькі гадоў цыклу святога пісання гэтых біблійных тэкстаў, ён паўтараецца. І можам сказаць, навошта я пайду ў нядзелю на імшу, бо адно і тое ж. Паўтараецца, ужо чулі гэтае Божае Слова, чулі гэтыя прамовы, чулі гэтыя казанні, адно і тое ж, нічога новага. Вось як прыедзе які знакаміты святар, які, можа, місіянер, ці, не ведаю, якісьці, скажам, знакаміты святар. Вось, напэўна, тады штосьці новае ён нам скажа, штосьці мы там даведаемся, штосьці цікавае пра Бога пачуем. Малады хлопец адзін працаваў у манастырскім садзе пры, скажам, такім манастыры. І праходзячы каля гэтага хлопца, які працаваў, айцец-настаяцель запытаў яго, ці быў ён у апошнюю нядзелю на святой імшы. А што ён адказаў? Так, быў. А пра што ксёндз гаварыў казанне? Ведаеце, айцец, бо, напэўна, можа, памяць у мяне слабая, не памятаю. Не памятаю, штосьці там гаварыў, але не памятаю. Штосьці добрае, напэўна, было. Мне ўвогуле так часамі такія думкі, спакусы, што, можа, ўвогуле не трэба мне слухаць гэтага казання, бо я нічога не памятаю пасля яго. На што гэты айцец-настаяцель сказаў: «Вазьмі кошык, сплецены з лазы, і наліў яго вядро вады». Адразу ж такое пытанне, дзе логіка, дзе сэнс, дзе логіка? Наліў. Говорить, а цяпер вазьмі другое вядро вады, наліў гэты кошык. Наліў і другое, і трэцяе, і чацвёртае, і пятае. Пасля пятага вядра гаворыць, але навошта гэта робім? Не мае сэнсу. Праца такая дарэмная. Вада-то не застаецца, выцякае. Говорить, так, вада выцякае, але кошык стаў чыстым. Таксама мы, слухаючы Божае Слова, слухаючы, можа, казанні, уже не раз чулі гэтыя прыклады, можам сказаць, што нічога новага. Тое ж самае. Пра любоў, міласэрнасць, прабачэнне. Так, але слухаючы Божае Слова, мы ачышчаемся, становімся лепшымі, становімся больш Божымі. Напрыканцы яшчэ такую, напэўна, ўжо чулі гісторыю не раз. Святар прамаўляе казанне, гаворыць. Амен. Пасля імшы выходзіць, пытае у людзей, як сёння імша прайшла, як памаліліся. Вельмі добра. А пра што казанне было? Не памятаю, ойчынькі, але так файна гаварыў. Але пра што? Не памятаю, але так файна. Часам бывае ў нашым жыцці. Так файна, слухаем, так файна прыходзім, молімся. Але не трэба, скажам, знеахвочвацца, што нічога ў нас не застаецца. Не. Бо як гэты кошык ачышчаецца вадою, сённяшняга, скажам, гэтага прыкладу пра маладого хлопца, таксама і мы ачышчаемся і становімся больш лепшымі, Божымі дзецьмі, Божымі людзьмі. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Отца і Сына, Стварыцеля неба і зямлі. Dla nas ludzi i dla nasze zbawienie zeszł z nieba i wcielawił się Ducha Świętego z Dzieła Maryi i stał się człowiekiem. Używał tak samo za nas i mocno i na trzeci dzień wskrzesł.
Да Бога, які щодро одорває нас своїми дарами, скеруем наші молитви. Молимся за всіх біскупів, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізації свету. Цябе просім. Молимся за всіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Молимся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молимся за маладыя сужанства, асабліва за Валерыю і Яцка, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёю уладкоўвалі сваё жыццё. Цябе просім. Молимся за людзей, расчараваных жыццёвымі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Цябе просім. Молимся ў інтэнцыі гэтай святой імшы аб ласцы жыцця вечнага для памерлага покуць Юзафа ў 18-ю гадавіну пасля яго смерці, а таксама для ўсіх памерлых з сям'і. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы умелі распазнаваць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Цябе просім. Божа крыніца жыцця і святасці, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы, адноўленыя моцаю Твоёй ласкі, маглі верна Табе служыць. Праз Христа, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. А так само на користь нам и всему Костюлу Святому. Боже наш Ойче, нехай нас очистить ахвяри, якою ми Тобі складаєм, і нехай з дня у день веде нас до життя, что чекає нас у небе, праз Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным. А ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Госана,
Праўды Божа, Ты святы крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскрешение И чакаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть і смертве повстання Твоего Сина, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стаять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеяний по всім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Олександром, допоможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага свету, і дозволь ім убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вічним. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усими святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Пане, збав нас від усього злоха, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані до всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого, Єсуса Христа. Бо Твоє владарство.
Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый сходно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленное, покликанное на вечеру Ягоною. Пане, я не варвар, каб Ти обійшов мене, а Ти скажи мені слово, і буду здоровий.
Помолимся. Умацованные такими великими дарами, просим Тебе, Пане, учеников мы отрымали избавенные ласки и неспынно Тебе прославляли, раз Христа Пана нашего. Пане Езу, про заступництво Марии, Мати Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само про заступництво святого Юсефа, человека доверу, який опековался Тобою после народину, прошу Тебе у интенции этого ненародженного дитяти, якое духовно хочу усыновить, якое находится в небезпеці аборту. Прошу, дай его батькам любовь и отвагу, как яны не забивали своего дитяти, покинули мылицу. Послухаем душпасторские объявы, переживаем 14-ю звычайную неделю. Святоружанец на гэтым тыдні просим провести наступные ружанцовые группы. У понедельник беззаганнага зачаття Найсвятейшей Панны Марии, у аўторак Маці Божией Ружанцовой, в середу Маці Божией Милосердности, у четверг Маці Божией Шкаплерной, у пятницу благословленных мучеников з Беларуси, у суботу урочистость будзе у Тракелях, у неділю о 18 године народження Найсвятейшей Панны Марии. 10-11 липня, суббота и неделя, отбудутся урочистости у санктуарии Гродненской диецезии Мати Божией Королевы наших семей у Тракелях. 11 липня, о године 10 урочистая святая имша, целебровать якую будет апостольский нунций у Беларуси арцебискуп Анте Йозич. З нагоди урочистості у Тракелях у наступну суботу у нашому костелі раніцей святая имша будет только о 8 године, а 9 године святой имши не будет. Молитва за наших померлых распочнется у 7:30 раницы. И так само увечері святая имша будет, як завсёды, у 18:30. Великий дякую парафіянам, особливо мужчинам, які отказали на заклик, просьбу и на минулом тыдні допомагали снять тынковку бочного выхода в костел. Это была невеликая группа, однако вельми працавитая. Дякую Боже за вашу допомогу и за свядомость, что все мы, как одна парафиальная супольность, отказная за наш костел, за нашу святыню. Дякуем так само для женщин и для молоді, які прибирали костел, как могли утульно молиться в чистині. Сьогодні, так само, як я вже на початку святої мши зазначив, привітав, серед нас моляться разом з нами представники Радіо Марії, тому тепер хвилину уваги дамо для сестри Михаліни. Хваленый Иисус Христос. Видите, так першае, што прыходзіць, думаю, што вельмі шмат радыёслухачоў цяпер разам з намі яднаюцца і таксама такім чынам вандруюць разам з намі па Беларусі, то першае, я думаю, што мне вельмі хочацца падзякаваць сестре Анне, якая кожную сераду дасылае нам прыгожыя разважанні Божага Слова і дапамагае больш плённа і глыбока перажыць тое, што Бог гэтым днём кажа нам. Шчыра дзякую, я думаю, ад усіх радыёслухачоў. А цяпер увогуле пра такі праект Радіо Марія. Радіо Марія – гэта міжнародны праект, ён існуе больш у 47 краінах свету і таксама існуе ў Беларусі ўжо амаль 5 год. Што гэта за такое? Гэта неверагодная магчымасць больш глыбока, па-сапраўднаму перажыць сваё хрысціянскае жыццё. Радіо Марія, па-першае, багата сваімі катэхезамі, якія робяць больш за 50 святароў з усёй Беларусі, таксама неверагоднымі цікавымі перадачамі пра гісторыю Беларусі, не толькі пра культурную спадчыну, псіхалагічныя праграмы, вельмі цікавыя аспекты моладзі. Вось ваша моладзь таксама ўжо была ў нас у эфіры. Таксама вельмі цікавыя рэчы, якія сапраўды дапамагаюць так чалавечай перажыць наша жыццё, а таксама па-сапраўднаму па-хрысціянскі. Таксама ёсць віншавальныя перадачы, калі вечарам можна заўсёды павіншаваць. Кожны вечар у нас ёсць віншавальная праграма, калі можна пазваніць, павіншаваць сваіх блізкіх і не толькі, усіх, каму хочам пажадаць добрага слова. Акрамя гэтага ёсць ружанец і малітвы. Можна пазваніць у прамы эфір і разам з намі маліцца. Я думаю, што, ведаеце,
так пачынаю раскачивацца і разумею, што я не скончу расказваць, што у нас там ёсць, і таму проста раю адзін раз паслухаць, і я перакананая, што мы выйдзем вось такой колькасцю нашых слухачоў. Радыё Марыя, як яго слухаць? На жаль, у цяперашняй сітуацыі мы не маем магчымасці мець хвалю, таму мы існуем у прасторах інтэрнэта. Мы там будзем на выхадзе стаяць, да нас можна падысці і на смартфон альбо праз планшет, камп'ютар пакажам, як гэта робіцца. Для моладзі плеймаркет Радыё Марыя Беларусь спампаваць. На жаль, калі вось старэйшыя людзі не вельмі любяць карыстацца такімі прыладамі, то ў нас можна замовіць Wi-Fi калонку, і гэта інфармацыя абавязковая для дзяцей і ўнукаў. Паклапаціцеся пра сваіх старэйшых. Гэта вельмі важная для іх рэч. Я перакананая, яна будзе вам вельмі ўдзячна. Wi-Fi калонка, яна падключаецца пад хатні Wi-Fi, і там толькі аднім націскам кнопкі чалавек, вельмі добры гук, і таксама для старэйшых людзей гэта вельмі такая цудоўная рэч. Наступная справа. Радыё Марыя існуе толькі дзякуючы ахвяраванням вернікаў. Мы не маем ніякіх іншых даходаў фінансавых, а маем 5 супрацоўнікаў і больш за 100 валанцёраў. Гэта варта сказаць, што у нас вельмі шмат людзей, які проста аддаюць свой час, каб дапамагчы іншым больш глыбока жыць. І таксама гэта вельмі вялікія кошты за будынак, які мы здымаем у Мінску, студыю, зноў жа гэта інтэрнэт. І будзем вельмі вам удзячны за кожную дапамогу. Мы там будзем стаяць такімі сіненькімі торбачкамі і перакананы, што Бог благасловіць за кожную ахвяру. Так яно заўсёды ёсць. І апошняя справа. Прабачце, крыху забалдалась. Мы вельмі з такой любоўю адносімся для сведчанняў. Мы ездзім так па парафіям і таксама збіраем асаблівым чынам людзей старэйшых, якія ўжо адыходзяць, а з імі адыходзіць частка гісторыі. І вельмі вас просім, калі ў вас дома ёсць такія людзі, якія ў свой час, у час закрытых касцёлаў, перажылі гэту веру, якія баранілі гэту веру, калі ласка, скантактуйце нас з імі. Гэта вельмі цэнна, каб гэта засталося да іншых пакаленняў. Падыходзьце да нас, мы паставім вам прыладу на тэлефон, па-другое, дапамажыць нам, калі ласка, матэрыяльна, і не забудзьце падзяліцца сведчаннем. Вялікі дзякуй. У ксяндза Павла быў дзень імянінаў, таму ад дзяцей хочам павіншаваць. Солнце сыпле нам с небесу гронки золотых променів. Разом з нами хоче скласти слово доброе зречению. Хоть высоко у небе солнце, бедовать актом не треба. Мы молитвами своими стягнем солнце просто с неба и засеем кроме солнца веры и светла от молитв наших и от слов приветных. Калі холодам ці сцюжай у жыцці ксяндза павее, няхай сённяшняе сонца цеплынёй сваёй сагрэе. Хай заўжды ксяндзу Паўлу сонейка любові свеціць, а там сонейкам хай будуць людзі добрыя і дзеці. Хай вам Бог благаслаўляе і жыве ў вашым сэрцы, Маці Божа трымае вас заўсёды у апецы. Таксама яшчэ ў нас на гэтым дзені быў яшчэ адзін імяніннік, гэта сестра Галіна, таксама хацелі б павіншаваць і яе. У вас были именины, милая сестра Галина. Художником хочу я стать, чтобы ваш портрет нарисовать. И я бы хотела стать поэтом, зарю зарифмовать при этом, все это вам преподнести и снова счастье обрести. Желаю вам стремиться к цели, достичь успеха в каждом деле, и чтоб могли вы много лет дарить друзьям тепло и свет. Мы спешили, мы пришли, чтобы поздравить от души. Принимай наш поздравок, будет сладостный денек. Каждый день и каждый час ты улыбкой радуй нас. Для імяніннікаў найлепшыя пажаданні, няхай добры Бог благаславіць. Дзякуй усім за супольную малітву на тыдзень працы і адпачынку.
z wiery przyjmijcie Boże błogosławienie. Pan z wami. Niechaj błogosławić was Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w spokoju Chrysta. Pozbawcza chusty godności, co lud do niebios rydzież bram, no i srogi nanga wiernych ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam, jednemu w Trójcy, władcy ziem, niech będzie chwała w każdy czas, niech on wieczystym życiem swym w ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Serce Ciebie, Białoruś, za Twoich wierszów i synów, tam była pomiędzy nami любовь. Я молюсь до Бога и прошу, дай придет на Тебе Божье слово, хай сидит на Тебе. Божья радость войди в наши сердца. Да Бога любовь и добродать, Христова любовь. И хоть тяжкие дни иснуют, и шматство найдет между людьми, Боже, край наш прошу, не покинь, заховай от несчастья и греху. Дай придет до Тебе Божье слово, хай сидит на Тебе. Божья радость войди в наши сердца. Да Бога любовь и добродать, Христова любовь. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.